зрабіць спартыўныя сэлфі і атрымаць білет на другія еўрапейскія гульні. Міжнароднае радыё Беларусь Белтэлерадыёкампаніі прадоўжыла тэрміны прыёму творчых фотапрывітанняў да спаборніцтваў. Адправіць сваё сэлфі можна да 25 лютага. Каб паведаміць пра гэта слухачам, у студыю Дома радыё завітаў Лесік, талісман другіх еўрапейскіх гульняў. Ён таксама прадэманстраваў білеты будучых спаборніцтваў. Прызы, якія будуць, я думаю, парадуюць нашых удзельнікаў. І трэба сказаць, што ў прынцыпе, я думаю, што тых, хто прайграў, не будзе, таму што ўсе нейкім чынам убачаць сябе на сайце на нашым. Пераможцы, якія выйгралі, выйграюць, дакладней кажучы, наш конкурс, атрымаюць бясплатныя білеты на еўрапейскія гульні, а таксама спартыўную форму алімпійскай зборнай Беларусі. Фотаконкурс стартаваў яшчэ ў красавіку. Удзел у ім прынялі ўжо жыхары 26 краін, нават з такіх, як Алжыр, Бангладэш і Йемен.